Гэта рацыя чарговыя госці чарговай суразмоўцы зараз сёння з намі. Вітаем Ірына Сідорская, прафесарка і даследчыца. Доўгі час працавала на журфаку, ведае пра прапаганду, ведае, як рыхтуюцца журналісты. Між іншым пра гэта, але не толькі будзем размаўляць. Добры дзень, спадарня Ірына. Добрый день. Мы ў Беларусі, мне здаецца, так усё прадказальна зараз, калі сочым за выбарчай кампаніі. Які вы бачыце сцэнарый? Не зацішша гэта перад навальніцай? Не, на жаль, ніякага зацішша перад навальніцай не бачу. Мне здаецца, тут больш падыходзіць метафора пажар на тарфяніку. Гэта больш такое характэрнае менавіта для нашай сітуацыі. Але я не думаю, што да 26 студзеня альбо 26 студзеня штосьці кардынальна зменіцца. Няма для гэтага аб'ектыўных падставаў. Каб штосьці змянялася, трэба, каб сышліся усе гэтыя аб'ектыўныя, суб'ектыўныя фактары, бо рабіць калі для гэтага няма кантэксту, мне здаецца, нічога не будзе. Як назваць гэтую сітуацыю? Перадвыбарчым фарсам, нейкім перадвыбарчым рытуалам, імітацыі. Я нават ужо і не ведаю, што больш падыходзіць, але дакладна гэта не выбары, гэта ўжо такая сітуацыя, калі рэжым сам сябе загнаў у такія ўмовы, што як змяя сам сябе за хвост кусае, і як з гэтага зрабіць усё ж такі штосьці падобнае на выбары, нават не бачу. Пажар на тарфяніку, гэта як выглядае? Гарыць нешта там узнутры, а мы гэтага не бачым? Так, менавіта гэта. Я ўпэўнена, што людзі што людзі не змірыліся з тымі парадкамі, з тымі законамі, з тымі прынцыпамі, які рэжым зараз насаджвае. Канешне, яны не могуць гэтага паказваць, бо зразумела, якія зараз рэпрэсіі. Я б наогул сказала, што гэта тое, пра што мы, можа, там чыталі ў падручніках у пачатку 37-го года. Гэта ўжо не тое, што там было, не ведаю, там у царскай расійскай імперыі, там пасля 905 года і гэтак далей. Гэта ўжо зусім жахлівая сітуацыя. Я думаю, што ніхто ў сучаснай Еўропе, ні адзін еўрапейскі народ з гэтым не сутыкаецца. І зразумела, што людзі дбаюць о сябе, дбаюць пра свае сем'і, але галоўнае, разумеюць, што зараз паказваць сваё такое шчырае стаўленне да чагосьці, гэта нічога не дасць, акрамя праблем для саміх сябе. Спадарня Ірына, параўнанне з 37-м годам не вельмі такое моцнае, мне здаецца, якія ў нас тут ёсць прадпасылкі, каб нават 37-й год узгадваць? На жаль, не. Я таксама не люблю такіх занадта смелых аналогій і стараюся сама не злоўжываць гэтым, але тут, на маю думку, ўсё менавіта так. І можа гэта мы ўжо прызвычаіліся і недаацэньваем, але яшчэ раз, той маштаб рэпрэсій, і нават зараз улада хоча, каб мы не бачылі гэты маштаб. Раней яны ганарыліся тым, што, значыць, там нейкая новая аблава, нейкія там новыя арыштаваныя і гэтак далей. Зараз яны пытаюцца гэта схаваць, але нават тая частка інфармацыі, якую мы атрымліваем ад праваабаронцаў, ад звычайных людзей, ад незалежных медыя, гэта жахліва на самой справе, і давайце тут рэчы называць сваімі імёнамі. А які вы сцэнарый бачыце, напрыклад, да 26-го, да дня выбараў, умоўна кажучы, як будзе праходзіць гэта кампанія, як вам гэта бачыцца? Што датычыць гэтых кандыдатаў спойлераў, мы ўжо бачым, што яны ўжо адвальваюцца. Яны быццам бы ішлі для таго, каб падтрымаць Александра Лукашэнку, а зараз яны здымаюцца, каб таксама падтрымаць Александра Лукашэнку. І я думаю, што хтосьці яшчэ быццам бы сам здымецца, пра кагосьці скажуць, што гэты чалавек, гэтая асоба не набрала патрэбных 100 000, і тут я ўпэўнена, што
ні один кандидат, акрамя Александра Лукашенко, не зможа набраць 100 тысячаў, бо ну, людзі баяцца, людзі ставілі свае подпісы ў 2020 годзе, і людзі ведаюць, чым гэта для іх скончылася. Карпенко таксама гаварыў пра тое, што вось ідэальна, калі застанецца 2-3 кандыдаты, так, якія будуць у гэтых спісах на выбарах менавіта. Як вам бачыцца, вось гэты уладны сцэнар вельмі добра рэалізоўваецца, ці ёсць у нас прадпасылкі думаць, што ўсё ж такі не ўсё яны кантралююць? Ну, я думаю, што яны імкнуцца ўсё кантраляваць, і на самой справе яны амаль усё і кантралююць унутры краіны, гэта дакладна. Ну, як бы 30 гадоў Александр Лукашенко гэтую сістэму выбудоўваў, і асабліва, значыць, 4 апошніх гады ён менавіта для гэтага ўсё рабіў. Ну і тут ужо сама сістэма пачынае вось васпрaiзвадзіць саму сабе, і як бы ўсё гэта робіцца. Я не ведаю, які ў іх канчатковыя сцэнары, вось я, ну, тут як бы у ім да іх у галаву не залезеш, але ну, хутчэй за ўсё так і будзе, можа, вось гэтыя 3 чалавекі, можа, Александр Лукашенко, Гайдукевич і Канапацкая, і вось каб паказаць на, значыць, кантрасце з гэтымі двумя, ну, ты ж 90%, якіх, напэўна, зараз як бы марыць Лукашенко. Хутчэй за ўсё будзе такі варыянт. Рацыя. Калі рыхтаваўся да гутаркі, ёсць тэорыя дэмакратыі, так? Няма тэорыя дыктатуры, паколькі дыктатарам быць усім сорамна, так? Таму ніхто не будзе ствараць нейкага такога прадмету. Я хацеў бы, каб мы таксама вось паглядзелі, а былі ўвогуле нейкія такія прыклады, можа, ў гісторыі, калі вось дыктатары не адчувалі настрою людзей, не адчувалі вось тых гаек, якія закручваюцца і ў любы момант могуць, ну, не ведаю, разляцецца ўсё. Ну, Чаўшэску самы такі сучасны прыклад, які прыходзіць у галаву, і ён вельмі такі пераканаўчы, мне здаецца, але я думаю, усе дыктатары, яны настолькі адарваныя ад рэальнай сітуацыі, што яны жывуць у нейкім вось сваім свеце, дзе там усе іх любяць, усе як бы хочуць, каб менавіта яны былі, і вось яны настолькі адарваныя, настолькі не ведаюць, што на самой справе ў грамадстве, што, ну, вось такія сітуацыі таксама бываюць. Але дыктатары, яны же не пра будучыню, яны не пра тое, што вось там, а што будзе там са мной, ну, напрыклад, праз 10 гадоў. Яны вось, што будзе сёння, і дай Бог там, што будзе заўтра. Но нават што будзе сёння, вось сёння рашаем то, што сёння, а заўтра там будзе там новы дзень, у іх жа няма вось гэтага планавання, няма вобразаў будучыні, няма вось гэтых, ну, менавіта, вось гэтых візій, куды мы ідзем, што з намі будзе і гэтак далей. Ну, а Лукашенко, якому... Вот, я хацеў спытацца, а Лукашенко дакладна таксама такі? Бо, ведаеце, ну, зараз паказвае прапаганда, як ён там ездзіць, сустракаецца з людзьмі, жанчынкі там яму задаюць пытанне. Ці ён таксама такі вось адарваны ад рэчаіснасці зараз сёння? Безумоўна. Калі вось я гляджу, што ён гаворыць, як ён, як бы, якія аргументы ён прыводзіць, я заўсёды думаю, што для таго, каб быць добрым кіраўніком, не трэба быць там занадта разумным, не трэба быць нобелевскім лаўрэатам і гэтак далей. Проста трэба быць чалавекам, які жыве ў тым самым свеце, у якім жыве твой народ. І як бы бачыць вось тую рэальнасць, якая існуе на самой справе. А Лукашенко, ён дакладна жыве ў сваім свеце, бо ён, ну, дае такую аргументацыю там сваіх дзеянняў, альбо дзеянняў там пра дэмакратычныя пазіцыі, або часткі грамадства, якая вымушана была з'ехаць. Ну, вось калі, напрыклад, там Лукашенко дае свае аргументы, чаму вось такія людзі, як я, альбо вы, зараз не знаходзімся на радзіме, ну, так гэта і ёсць доказ таго, што на самой справе, ну, як бы ён і мы існуем у розных, як бы, у розных мірах, у розных карцінах свету. І таму
Ну таму ну напэўна гэта робіць яго менавіта каманда яго вось гэтыя набліжаныя іх задача маляваць для яго прывабную карцінку падбіраць вось тых людзей ту інфармацыю якія ствараюць для яго адчуванне таго што як быццам ну вось жыццё такое як ён думае але гэта ну гэта зусім не так. Амерыка, так, Трампа там выбралі. Бачыце нейкія сцэнары менавіта для Беларусі, бо мы так ужо прызвычаіліся, што Амерыка, Трамп, Амерыка ўсё, што ў нашых краях таксама залежыць ад той палітыкі, якая ў Амерыцы. Я думаю, што тут трэба адрозніваць вось такія кароткатэрміновыя і доўгатэрміновыя наступствы. Што датычыць кароткатэрміновых наступстваў, ну, напрыклад, ці там не зменіцца ли палітыка ў дачыненні да Беларусі, ці там няма ці ёсць пагроза стратэгічнаму партнёрству з дэмсіламі. Тут, я думаю, нічога не зменіцца. Тут працуюць вось гэтыя ўжо бюрократычныя механізмы, уже прынятыя гэтыя дакументы, і няма розніцы, хто прэзідэнт, гэта ўсё будзе працаваць. Але вось менавіта з пункту гледжання доўга такіх тэрміновых наступстваў, вось тут я, як бы, на жаль, такую, хутчэй, пессімістычную пазіцыю займаю, бо для мяне Трамп гэта, як я бачу, прэзідэнт, які будзе карыстацца не каштоўнасцямі, а менавіта вось такой прагматыкай, кароткатэрміновымі карыснымі наступствамі нейкіх дзеянняў і гэтак далей. Вось ён гаварыў пра тое, што ён добра рабіў бізнес-здзелкі, а зараз ён будзе рабіць вось гэтыя палітычныя здзелкі. Вельмі часта ўваходзіць вось гэта канцэпцыя, што тут важная для Трампа грошы, а Беларусь нібыта нічога па грашах не можа запрапанаваць Трампу. Ну, не только грошы, я думаю, што ён хоча, ён же таксама ўжо вельмі такі чалавек сталага веку, і ён не мысліць, што будзе праз 10 гадоў і гэтак далей. Ён хоча, вось, каб тут і зараз былі пазітыўныя наступствы ад яго дзеянняў. Вось тое, што ён можа прадэманстраваць і амерыканскаму народу, і як бы ўсім астатнім. І перш за ўсё я маю, канешне, сітуацыю з вайной ва ўкраіне, і калі ён гаворыць пра тое, што ён скончыць вайну, ну, для нас гэтага мала, бо нам трэба на якіх менавіта умовах гэта вайна будзе скончана. Калі гэта проста будзе замарозка, вось той сітуацыі, што так перастануць там, значыць, перастануць лятаць кулі і гэтак далей, што з аднаго боку, ну, гэта добра, канешне, але, ну, за гэты час, як бы, Расія тады сабярэ сілы, там, акрэпне, і, напрыклад, праз 5 гадоў, ну, зробіць далейшы напад. Так, а давайте вось паглядзім таксама на Беларусь, вось у гэтым кантэксце замарозкі, замарожаныя. Вось менавіта пра гэта я і маю на ўвазе, што нам-то што патрэбна? Нам патрэбна, каб Расія была занятая сваімі праблемамі, каб яна займалася, вось менавіта, каб яна мела паразу ў гэтай вайне, і каб яна была занята уласнымі праблемамі, і каб яна не сулася ў нашыя справы. Бо, ну, калі Расія застанецца моцнай, ну тады яна не выпусціць нас, яна будзе, як бы, ну, тады мы не зможам зрабіць вось тых дэмакратычных зменаў, нават пасля, там, не ведаю, фізічнай смерці Лукашэнкі, яго адыходаў ад улады і гэтак далей. Нам трэба, каб вось Расія займалася менавіта сваімі справамі, і каб Украіна выйграла гэту вайну. Для нас гэта вельмі важна, а не проста, каб вось вайна была спынена на такі кароткі тэрмін. Рацыя. Спадарня Ірына, і вось тут я хачу, можа, нейкі пазітыўны сцэнарый. Вось уявіце сабе, прайграла Расія, занялася сваімі праблемамі, і што тады Беларусь нават на нейкай незалежнасці, такой сапраўднай незалежнасці можа прыйсці?
Ну, безумоўна, гэта адзін з галоўных фактараў уплыў Расіі на тое, што як бы робіцца ў Беларусі. Гэта я лічу галоўны аб'ектыўны фактар, і гэта тое, што перашкаджала 30 гадоў, і тое, што перашкаджае тут і зараз. Бо яшчэ раз, калі тут і зараз там Лукашенко памрэ альбо скажа, там я не буду прэзідэнтам, ну зараз, калі ёсць Расія, а у нас ёсць такая залежнасць ад яе, ну застаецца ўсё так, як і было, альбо можа на самой справе яшчэ горш. Таму Расія гэта той фактар, які заўсёды трэба мець на ўвазе. Але як Лукашенко памрэ, будзе ў нас магчымасць вырвацца з рук Расіі? Напрыклад. Альбо як Расія прайграе гэту вайну. Калі Расія прайграе гэту вайну, больш важны фактар, чым менавіта Лукашенко. Так, у нас аўтарытарная дзяржава, ўсё пабудавана на адным чалавеке, але ўсё ж такі як бы ўлада гэтага чалавека трымаецца на падтрымцы Расіі. Не было б падтрымкі Расіі, не было б і ўлады гэтага чалавека. Таму тое, што будзе з Расіяй, будзе сапраўдная дэімперыялізацыя, дэкаланізацыя. Гэта значна важней, чым менавіта нават Лукашенко. А Трамп, я яшчэ раз гавару, гэта чалавек, які, па-першае, не мысліць каштоўнасцямі, для якога там громкія словы, там нейкія эфектныя дзеянні, папулізм, гэта на першым месцы, а па-другое, гэта чалавек, які не думае пра будучыню, а думае толькі пра сённяшні дзень, а гэта на самой справе складаная сітуацыя, і каб яе вырашыць не толькі сёння, а ў такой доўгатэрміновай перспектыве, тут трэба прыкласць намаганні, якіх Трамп, безумоўна, як бы прыкладаць не хоча. Спадарня Ірына, папрашу вельмі караценька. Лукашенко ж павіншаваў Трампа, а нейкія можам супольныя рэчы шукаць паміж Трампам і Лукашэнкам, іхныя светапогляды, бо і адзін і другі пра жанчын, дарэчы, выказваюцца вельмі крытычна. Мы да гэтага яшчэ пойдзем далей. Нешта агульнае паміж імі можна знайсці? Я бачу адназначна. Для мяне гэта абодва лідары такога ўчорашняга дня і нават, можа, пазаўчорашняга дня. Гэта людзі, якія жывуць, якія засталіся дзесьці ў сярэдзіне 20-го стагоддзя, калі вельмі ўплывовымі была моц альбо фізічная, альбо там моц зброі, альбо моц грошай. І такія падыходы, хто больш багаты, хто больш моцны, хто там у каго там краіна такая больш вялікая. Гэтыя падыходы, яны на самой справе вельмі састарэлі. Зараз як бы ідэальныя лідары і лідаркі, яны зусім іншыя. Яны з каштоўнасцямі, яны прынцыповыя, яны з эмпатыяй, яны з разуменнем складанасці свету, з разуменнем таго, што трэба часам рабіць штосьці не вельмі папулярнае, але ў доўгай перспектыве гэта спрацуе. А так, напэўна, гэта камплімент Лукашэнку, але у яго ёсць штосьці падобнае з Трампам, гэты папулізм, гэты пазаўчорашні дзень і гэтае неразуменне сучаснага свету. Рацыя. Вы сказалі вельмі цікава пра канцэпцыю тую, што Беларусь мае прайсці гэту расійскую дэімперыялізацыю таксама, так? А можа, акурат жанчына-лідар прывядзе да гэтага? Хацелася б таксама закрануць гэту тэму, паколькі, мне здаецца, у Беларусь Лукашенко пра гэта кажа. Можа, ён адчувае, калі гаворыць пра тое, што Беларусь не гатовая менавіта да жанчыны-лідаркі, і ён вельмі часта гэта паўтарае. Можна згадаць, напэўна, яго комплексы з 2020 года, ён пра гэта гаварыў, так? Ціхановская рэагавала, казала пра тое, што, маўляў, не нараджаў, то, адпаведна, не можа быць прэзідэнтам. Ён казаў, што жанчына, якая ў войску не ваявала, у войску не была, не можа быць прэзідэнтам.
Як мы і да гэтага гаварылі, вось таксама прыклад таго, што Лукашенко адарваны ад рэчаіснасці, што ён мысліць нейкімі састарэлымі схемамі, састарэлымі вобразамі. Ну, зараз, мне здаецца, пералічыць краіны, дзе альбо прэзідэнтка, альбо прэм'ер-міністрка жанчына, гэта займе больш часу, чым пералічыць краіны, дзе яшчэ З жанчыны Лукашэнкам не усё займалі. ясна. А вось беларусы, як вам бачыцца, яны гатовыя да жанчыны-лідаркі? Ну вось, што значыць гатовыя? Тое, што будуць успрымаць, будуць галасаваць, тут гатовыя. У мяне вось тут як бы няма ніякіх сумневаў. І вось калі Лукашенко гаворыць, што не гатовыя, гэта ён, ну, жадае выдаць вось тое, што ён хоча за рэчаіснасць. Але тое, што ёсць гендерныя стэрэатыпы ў беларусаў, і што, напрыклад, беларусы будуць больш патрабавальныя да жанчыны-лідаркі, таксама ў мяне сумневаў няма. Вось я зараз гляджу на тую ж Святлану Ціхановскую, на там іншых жанчын, якія, ну, напрыклад, у аб'яднаным пераходным кабінеце, у каардынацыйнай радзе, і я бачу, што іх крытыкуюць больш, чым менавіта мужчын. І вось гэта не толькі, напрыклад, і беларусак датычыцца. Тое ж самае зараз былі выбары ў Малдове, вось Майя Санду, калі перамагла ў другім туры. Таксама было колькі як бы хейту, што вось, значыць, яна там, для мяне вось метафора, што яна перамагла з лікам 3-2, а не 10-0. Напрыканцы, вот ведаеце, таксама як такое падсумаванне. Ну, уласна кажучы, калі беларусам стане лепш? Вельмі часта мы ўжо крыж паставілі на 2025 годзе, вельмі часта гаворам пра 2030 год, бо, ведаеце, будзе змяняцца знову нейкі новы палітычны цыкл. Вось так агульна вельмі сфармулірую гэта пытанне, калі ж нам, беларусам, стане лепш? Вось я думаю, над вашым пытаннем у мяне, напэўна, будзе такі супярэчлівы адказ. З аднаго боку, зараз усё змяняецца вельмі хутка. І я б не загадвала, што будзе ў 30-м годзе. У 30-м годзе можа быць што заўгодна. Зараз мы жывем у турбулентны час, зараз столькі гэтых чорных лебядзей і гэтак далей. Ну, дакладна займацца доўгатэрміновым прагназаваннем, вось зараз неўдзячная справа. І, ну, вось я шчыра гавару, я сама не ведаю, што будзе там у 30-м годзе там са мной, з маёй сям'ёй і гэтак далей, што гаварыць вось пра краіну, пра іншыя краіны і гэтак далей. А з іншага боку, я вось пра што у апошні час думаю. Ну, там у 21-м годзе я таксама вось задавала гэтае пытанне, а калі будзе лепш, калі гэта ўсё скончыцца, калі мы зажывем нармальным жыццём і гэтак далей. І я была такой вельмі аптымістычнай на гэты конт, ну, што трэба вось яшчэ там пацярпець нямнога і як бы хутка будзе лепей. Зараз я не ўпэўнена наогул. Зараз і вось з прыходам Трампа, між іншым, мы не ведаем, што будзе далей. Можа, мы на парозе Трэцяй сусветнай вайны. Можа, яна ўжо вось такім як бы пачынае ісці. Можа, яна на самой справе будзе поўнамаштабнай, што бы гэта бы не значыла. Таму, можа, мы будзем успрымаць нават вось гэты час як такі яшчэ досыць такі, ну, не ведаю, не тое, што спакойны, но яшчэ больш-менш, калі можна было жыць. Але што я хачу сказаць, а якая розніца? Мне здаецца, мы ўсё роўна павінны рабіць тое, што мы лічым правільным, мы павінны змагацца за тое, што мы лічым правільным, адстойваць свае каштоўнасці, свае прынцыпы, а чым гэта скончыцца, мы не ведаем. Но, але мы няўжо бярэмся толькі за такія гарантаваныя праекты, дзе вось у нас на 100% ўсё атрымаецца. Не, жыццё, яно ж значна цікавейшае. Таму я з аднаго боку спадзяюся на мудрасць жыцця, што ўсё ж такі будуць нейкія добрыя чорныя лебедзі і як бы усё стане значна лепш, а з іншага боку, ну вось для сябе я сказала, што я буду рабіць сваю справу
Ну, амаль у любых умовах, бо я веру ў гэтую справу. І ведаеце, ну такая адзнака часу, што і трэцяя сусветная вайна над намі летае, і таксама пагрозы ядзерных узрываў над намі летаюць. А як вось увогуле жыць? Не думаць пра гэта ці наадварот, задумвацца пра гэта і нейкім чынам сябе рыхтаваць? З аднаго боку, ўсё ж такі, да, не займацца вельмі такім доўгатэрміновым прагназаваннем, не думаць, што будзе праз 10-20 гадоў, усё ж такі жыць тут і зараз, бо мы ўсе жывем тут і зараз. А з іншага боку, ну, бачыць можа значную большасць магчымасцяў. Бо калі жыццё добрае, яно ўсё ж такі вызначанае шмат у чым. І тады ну, не вельмі шмат там розных сцэнароў, розных магчымасцяў і гэтак далей. Ну вось старацца бачыць не толькі тое дрэннае, што вось дае сучаснае жыццё, а ўсё ж такі і ўсе тыя магчымасці, якіх раней ну, не было ў нас, мы не бачылі так свет, мы не бачылі вось гэтую яго складанасць. Мы былі ўсё ж такі, можа, у сваёй гэтай зоне камфорту, ну, хай яна была там даволі вузкая, але ўсё ж такі у нас быў такі вузкі кругагляд, больш вузкі, чым ён зараз у нас ёсць. Таму вось можа, ну, не мы галасавалі за Трампа. На жаль, мы там, напэўна, не можам спыніць там, каб лёталі ракеты, альбо там, не дай Бог, там ядравую зброю. Але мы можам рабіць тое, што вось мы можам на сваём месцы, на працоўным, у сям'і, як асобы і гэтак далей. Ну, вось мне здаецца, калі мы гэта годна робім, то мы і робім тое, што патрэбна. Дзякую вам вялікі. Такія своеасаблівыя рэкамендацыі таксама прагучалі ад нашай госці сёння. Гэта прафесарка і даследчыца Ірына Сідорская. Беларуская радыёрацыя. Добрага вечару. Да новай сустрэчы.